Усім вялікае прывітанне, нечаканы паварот, вядома, але я вяртаюся на канал з падкастам. Сёння будзе наш знакамленчы падкаст. Гэта значыць, я раскажу крыху пра сябе і пра тое, чым мы будзем тут займацца. Значыць, глядзіце, зараз у сучасным сусвеце ёсць вельмі вялікая праблема, што пастаянна усе штосьці шукаць, і калі якое-небудзь відэа знаходзяць, то яны адразу бяруць тэлефон і ўвесь час пяліцца. Так вось, я зрабіў гэты падкаст, каб вы не пялілись, не портили сабе зрок і не портили асанку, а просто надели наушники, там, уключили, поклали телефон побач і слухайте там усе гэтыя жарты і гэтак далей. Значыць, чым мы будзем тут займацца? Мы будзем гуляць у розныя развівальныя гульні, жартаваць, мець зносіны і наогул проста весяліцца. Гэта быў мой знакамленчы падкаст. З вами быў Візардана. Дзякую, што прыйшлі. Да пабачэння. Сустрэнемся на наступным падкасце.